Може и сказать уже. Да уже кажи. Ну, давайте, я расскажу. Варьете, бурлеск, буф, разноколеровые перья в дупе. И высветлілася, што беларусаў у свеце даволі шмат. Мяне задзяўбло то, что мы со своим ПТСРом уже, ой, мы белорусы, мы такие несчастные, смотрите, как мы ходили. Ох, и приходят белорусы и такие, ёвчель-мовчель. Калі хочацца пабудаваць такую мета-Беларусь, создаваць беларускі контент, падтрымаць беларускую культуру, пакуль яна хварэе там, на радзіме. Добрый день, тут Ганна Соус, и я рада вітаць у праскай студыі беларускай службы радыё «Свабода» вольнага купалаўца Олега Гарбуза і сябру вольных купалаўцаў, знакамітага музыку, лідара гурту «Джей Морс» Владимира Пугача. День добрый. Добрый день. Дякую, што завіталі. Это літаральна адбываецца за 2 гадзіны да спектакля. Это вельмі важна для нас, што вы прыйшлі да нас. І моя размова сёння будзе не толькі пра «Закамерон», прэм'ера якога адбываецца ў Празе. Гэта спектакль паводле кнігі Максима Знака «Палітвязня», напісанай у вязніцы. Але я хацела пагаварыць яшчэ больш шырока пра тое, як жыве самы знакаміты беларускі тэатр у выгнанні, як жывеце, як выжывае. Ну, як жыве тэатр? Я не могу сказать, что это театр з'ехаў. Мы теперь вольные купалаўцы. Мы и так и называемся. Мы мусим адасобіцца от слова «театр». От слова «театр», так и от того, что там адбываецца на Беларусі, бо тут усё іншае. Тут, ведаеце, тут жорсткія ўмовы капіталізму, там жорсткія ўмовы сацыялізму, будем так казаць, бо так і ёсць. І пакрыху яны падыходзяць ўжо да капіталізму таксама, бо я заўважыў, там фінансаванне тэатрам было падрэзана крыху. Так я сказаў, што вось яны таксама достануть где-то хлеба, так скажем, продюсерского вольнохлебного. А мы, ну что мы, живем, стараемся выпускать премьеры. Ну, давайте как раз про визитовку вольных купалаўцаў, про «Закамерон». Я так разумею, гэта была, Олег, ваша ідэя. Вы пачыталі там каля 100 апавяданняў, выбралі 20, як вы кажаце, самых аптымістычных запавяданняў Максима Знака. І Сергей Чуб таксама грае ў гэтым спектаклі. І запрасілі, ці вы самі знайшліся, якім чынам гэта адбылося? Владимир, раскажыце, калі ласка, бо вы напісалі музыку для гэтага спектакля, паколькі Максим Знак, ён таксама яшчэ бард. Раскажыце ўвогуле, як узнікла гэта ідэя і у чым адметнасць гэтага, ну, такі ўжо ёсць назва «Турэмны кватэрнік». Ну, а шчыра кажучы, беларусы, якія выехалі, вось у нашым выпадку жывуць у Варшаве, суіснуюць даволі шчыльна. Мы там нават калі і не ведалі адзін аднаго ў Беларусі, там музыкі пазнаёміліся, альбо ведалі, альбо мала мелі стасункаў, як з Олегам, сталі часцей бачыцца. І ўсё гэта паўплывала на тое, што мы сталі нешта рабіць разам. Вось, і аднойчы мінулым лютым позвоніў мне Олег чарговы раз і кажа: слухай, а калі мы вось такое зробім? Напішы, калі ласка, песень да гэтага. Ну, кажу, конечно, напишу. А потом покрысе высветлілася, што они меня прымусілі іграць там як актора. І я вот зараз з імі езжу, играю як актор купалаўскага тэатра спектакль. Для мяне, конечно, это гонар. Я б ніколі в гэта не поверыў, калі мне хто ў Беларусі распавёў, што ты калісьці будзеш з купалаўцамі на адной сцэне стаяць з Чубам і Гарбузам. Ну, то есть, такі вау. Вау, а восприяцце мне да гэтага ўсяго. Я дадам яшчэ да Володі. Я не сказаў бы, што гэта наша візітоўка «Закамерон», бо мы маем яшчэ шэраг спектакляў і стараемся рабіць яшчэ, ну, у гэтых умовах, так, вядома, дзе дастанем фінансаванне, з таго і зробім, бо мы самі не можам. Бо тэатр – гэта дарагая забава, ведаеце, гэта як яхтинг таксама, як бы выглядае, што там караблік такі маленечкі, а каштуе ён усё ж такі так досыць нармальна. Так што мы, на жаль, мы не можам рабіць спектаклі без дадатковага фінансавання, але мы можам іх па меншай меры такія ўжо маленькія граць. Мы маем, насамрэч, мы маем ужо колькі спектакляў і вялікіх маем. Мы маем «Гусі, людзі, лебедзі», «Сфагнум», один по Бахарэвічу, другі по Мартиновичу, так?
Так, гэта такія вялікія ў нас формы. Экстрэмісты паводле Юліі Экстрэмісты Тимофеевай. паводле Тимофеевай. Так, мы маем Кавалёва Юдыфь. Таксама дзяды мы не можам граць, бо цяжка сабраць. І вось хачу, дарэчы, мы яшчэ гэтага не анансавалі шырока ў медыях. Я думаю, што вам будзе цікава. На Дзень тэатра мы дзесьці вось у сакавіку мы плануем зрабіць у Варшаве купалаўскі тыдзень. І плануем сабраць максімальна спектаклі, которые мы маем, которые мы можам, которые мы ў стане сабраць. З вялікіх мы возьмем, я думаю, толькі «Людзі, гусі, лебедзі». Так, мы так шчыльненька іх у тыдзень аб'яднаем, і 5 дзён мы так папрацуем у Варшаве. Нават плануем зрабіць, ну так, мы марым, што нам удасца зрабіць онлайн-трансляцыю, і я думаю, што мы знойдзем платформу, з дапамогай якой для беларусаў у Беларусі мы зможам гэта зрабіць абсалютна бясплатна. Ну, а з тых, хто ўжо, выбачаюся, жыве за мяжою, я думаю, што давядзецца ўсё ж такі нейкія такія-сякія грошы ўзяць. Вось, ну, гэта умовы выжывання таксама. Але я думаю, што мы гэта, ну, мы пачынаем вось гэта рабіць, і вельмі хацелася б, каб гэта ўдалося. Бо гэта такая даволі амбітная заява. 5 раз адыграць у Варшаве. Там будуць 2 пляцоўкі у нас у драматычным тэатры і яшчэ ў адным месцы у асяродку культуры мясцовым, адным варшаўскім. Папярэдняя дамоўленасць існуе ўжо. Вось, так што запрашаю вас, калі даедзеце, бо ў нас ужо ёсць запрошаныя госці. Я спадзяюся, да нас розныя людзі прыедуць. І спадзяюся, што гэты тыдзень ось нам удасца. І ён, у прынцыпе, пакажа, наколькі, у прынцыпе, мы можам існаваць і наколькі гэта цікава ўсім яшчэ, хто беларусам Ну вось наконт цікавасці. До 2020 году я памятаю, што я купляла квіткі ў купалаўскі тэатр за 2-3 месяцы, каб мець добрыя месцы і каб мець магчымасць трапіць на спектаклі, і глядзела практычна все. Не я адна, велізарная колькасць людзей хадзіла на спектаклі, і праўдападобна, вялікая частка тых людзей, якая рэгулярна хадзіла на спектаклі, цяпер знаходзіцца за мяжой. Паводле розных падлікаў, ну, там сотні тысячаў, да паўмільёна, мільён нават называецца, што людзі з'ехалі. Ці можна сказаць, што вось гэтая ваша публіка ў розных гарадах свету засталася, і калі вы прыязджаеце, ну вот што гэта можа быць той вашай сталай публікай, дзякуючы якой, ну, тэатр в некаторай ступені фінансава можа існаваць? Можа быць, но але ведаеце, што не так ужо мы і ездзім. Гэта у нас такі другі выезд у еўрапейскую сталіцу яшчэ. Так, мы ў Берліне былі, калі ў кастрычніку такое? Кастрычніку. Вось, і цяпер да вас у Прагу завіталі. Так што мы яшчэ не можам зрабіць такую выбарку лагістычную і сказаць, што вось гэтыя людзі, которые хадзілі да нас, сустракаюцца, вядома, сустракаюцца. І ў Варшаве такія прыходзяць, якія былі ў нас калісьці. Але я не скажу, што гэта большая плыня за ўсіх астатніх. Да нас прыходзяць таксама тыя, которые і ў нас ні разу і не былі. І прыходзяць і уходзяць задаволеныя. Ну, што тычыцца музыкаў, не такая самая сітуацыя. Ну, таксама вся ваша аўдыторыя, большасць вашай аўдыторыі з'ехала. Даволі падобная сітуацыя, напэўна, і з гуртом са сваімі за апошнія 3 гады. Мы праехалі 2 разы Европу, 2 туры па Амерыкі сыгралі. І высветлілася, што беларусаў у свеце даволі шмат, даволі многа, улічваючы тых, ну, скажам, у сярэднім 500 000, якія з'ехалі за апошнія гады, і патрэба на сваё у людзей, якія жывуць за мяжой, зараз абвостраная, таму сапраўды ходзяць. І калі мы больш гастралявалі са спектаклем, Олег быў пэўніўся, што і на спектакль ходзяць, я магу пацвердзіць, што на канцэрты ходзяць людзі паўсюль у Европе. І, напрыклад, вот, калі 2 тыдні таму мы святкавалі з гуртом у Варшаве 25-годдзя гурта, і прыйшло прыкладна 2000 чалавек на Варшаве на канцэрт беларускага гурта. Вось і кажыце, што мы тут выжываем, і што ў нас няма працы, і што мы адзін аднаму не патрэбны, мы згубіліся і так далей. Але это што тычыцца камерцыйнага шоу-бізнеса. А пра тэатр, ну, напэўна же, тэатр у кожнай краіне, у большасці краін падтрымліваецца грамадствам, падтрымліваецца дзяржавай.
у Польши есть польскі тэатр, які падтрымліваюцца польскай дзяржавай, а калі беларускі выбітны лепшы беларускі тэатр, але все ж таки беларускі, не польскі, то вымушаны шукаць падтрымку, у тым ліку і фінансаванне. І вось ты казаў, што вы не тэатр, што вы вольная купалуса, вам просто не хапае будынка, будзеце тады тэатр. Ну, вот я якраз про гэта хотела запытаться, калі можете раскрыть, ну, какая трупа, да? Ну, театр это декорация, это сцена, это бухгалтерия таксама, да? Это логістычныя розныя рэчы, арганізацыі. Ну, это вялікая група людзей, якая займаецца, ну, акрамя таго, каб паставіць спектакль, каб гэта все яшчэ і выйшла. Што ёсць у вас, чаго вам не хапае, у якім фармаце не тэатр, але вольныя купалаўцы існуюць, як незалежны тэатральны праект? Ну, нас за мяжою блізу 1,5 тузіны, што ці такое нас за мяжою усіх. І гэта не толькі Варшава, але гэта і Жэшув, і Люблін, і Берлін, і паўсюль. А што тычыцца таго, што гэта вось вялікае, ўжо мы забыліся пра тыя часы, бо даводзіцца нам спраўляцца з усім асноўным самім. Да не ў асноўным, а цалкам даводзіцца спраўляцца самім. Вядома, бухгалтар ёсць, які працуе з намі, але яна, ну, як бухгалтар, які просто працуе, просто там закрывае нашы нейкія дамовы, розныя рахункі падлічвае. Што тычыцца таго, што адміністрацыйнай дзейнасці, дык мы самі займаемся, бо ўжо няма асабліва каму займацца гэтым. Ёсць у нас цяпер планы супрацоўніцтва з польскай менеджеркай, якая яна вопытная, і мы ўжо пачалі гэты шлях. Бо ўсё ж такі тут патрэбныя замежныя менеджеры, ну, не беларускія, і з такім поглядам, з нармальным еўрапейскім. Вось. Я думаю, што нам удасца. Мы распрацоўваем розныя фестывалі цяпер. Мы якраз у тракце гэтага знаходзімся. І я думаю, што калі удасца у нас, калі мы знойдзем фінансаванне, то мы і ў Эдинбург поедзем на Фрэнч, на якім я быў там 25 гадоў таму акурат, з Рычардам III, з Макбетам. І калі удасца, мы поедзем у Эдинбург, і мы за Камерон дзясятку, так, як на Фрэнчы прынята, 10 спектакляў за 10 дзён мы зайграем. Но пытанне ў тым, каб туды даехаць, бо і з таго боку Джим Дінглі шукае фінансаванне, і Алан Флауэрс шукае фінансаванне, але, ну, гэта цяжка, разумееце? Бо ўсё ж такі нам трэба і зняць кватэру, і то, і сё. І не падпрацоўваць грузчыкамі, таксістамі, каб выжыць, да? Ну, ад гэтага не ўцячы ўжо. Ад гэтага не ўцячы, і ўсе, вось, амаль хто знаходзіцца за мяжою, нечым займаюцца яшчэ. На шчасце, вось у мяне, я таксама займаюся ўсім чым заўгодна, но але у мяне пакуль што ў межах акторскай як бы спецыяльнасці, бо я начытваю кнігі, я много чытаю, бо гучка гэта моя другая прафесія заўжды была. І як бы часткова з гэтага жыву. Часткова там кіно, калі зняцца, а тут яно зусім іншыя расцэнкі, так што калі пару дзён у кіно, дык ты можаш быць пару месяцаў спакойнай за аренду кватэры. Ну, так. У вашым выпадку, Владимир? Таксама прыходзіцца займацца іншымі праектамі. І, дарэчы, адзін з такіх праектаў – гэта тое, што я аснаваў агенцыю, якая завецца літаральна, якая выдае аўдыокніжкі, які запісвае Олег Гарбус у тым ліку. Да, можна знайсці, дарэчы, каму цікава. Это абсалютна бескаштоўны праект. У Ютубе можна знайсці старонку літаральна. Там беларускія творы второй палавіны 19 века, пачатку 20 века, і мастацкія, і філасофскія, так далее. Частку з іх на лепшую начытаў Олег Гарбус даў. Мы нарэшце начыталі кароткую гісторыю Беларусі. Вось. А для гэтага праекта адмыслова я хацеў, або шмат такіх ёсць, існуе
калег, якія записываюць сучасных аўтараў беларускіх, а мы пачалі з 19 стагоддзя і пачатак 20-го вось Ластовскага, кароткая гісторыя Беларусі, Абдзіраловіча адвечным шляхам, Саша Памідораў цудна запісаў таксама. Все гэта можна паслухаць у Ютубе зараз бескаштоўна. Вось такімі штукамі займаемся. Вось для мяне тэатр гэта тоже не тыповы для мяне занятак. Ну і гастралюем з гуртом. Вось так і жывем. Што вядома вам пра тое, што засталося ад Купалаўскага тэатру ў Менску? Ну, напэўна, нейкая інфармацыя даходзіць ад калегаў, больш-менш нефармальная. Вы ведаеце, ну, просто мы нават не дазваляем сабе гэтым цікавіцца. Ну, так, і насамрэч і не вельмі цікава, што там адбываецца. Ну, так, даходзіць, ведалі, што там чуе, што нехта нейкая група расійскіх выпускнікоў з нейкага з Бранска ці з Рязані, адкуль яны там прыехалі і сталі вучыць. У гістарычным будынку, так? Сталі вучыць беларускую мову, як бы, каб граць па-беларуску. Ну, нейкія дзіўныя рэчы адбываюцца. Бо ўсё ж такі, я думаю, што месца таксама святое і перажыве і гэтую навалу. А што да іншых тэатраў? Ну, тут вельмі шмат паведамленняў пра арышты, пра адмененыя спектаклі. Вельмі шкада людзей, так. Ну, мы ўсе ведаем, якая падтрымка у так званага кіраўніка нашай Беларусі. І ведаем, што яна блізу памылковай лічбы. Але, на жаль, страх і зброя, і сіла, яны робяць сваю справу. І у нас куды каго не вазьмі, усё будзе вораг Лукашэнкі у сярэдзіне. Амаль, ну, кожны пяты, можа не, можа шосты, не такі, больш-менш лаяльны. Дык вядома, што чалавека можна ўзяць. І можна знайсці за што. І я думаю, што нас бы ўзялі, калі б мы былі там цяпер. Ну, напэўна, ўзялі б, бо шкада тых, каго забіраюць. Шкада тых, каго звальняюць, вядома. Шкада тых, хто вымушаны цяпер ужо ў гэтай сітуацыі, калі у 20-м годзе былі маскі зброшаныя, проста не засталося. А цяпер даводзіцца людзям зноў прыстасоўвацца. Ну, прыстасуюцца, ну што. І шкада, вядома, шкада. Владзімир, як вы на гэтую дылему глядзіце, якая стаіць перад творчым чалавекам у Беларусі, які працуе не толькі ў стола, но які працуе на аўдыторыю, на публіку. Вот хто не з'ехаў, хто не сеў, як існаваць? Творчыя асобы, якія не з'ехалі, на сёння, на жаль, просто не маюць магчымасці існаваць як творчыя асобы. Гэта такое паступовае пакрысе, крок па кроку самазабойства творчае. Вельмі шкада такіх людзей. Не все маюць магчымасць з'ехаць з Беларусі. Вось гэта ўнутраняя эміграцыя, якая зжырае цябе ізнутры. Я адчуваю спачуванне да такіх людзей, што яшчэ можна сказаць. Гэта цяжка. Я б не хацеў апынуцца ў такім становішчы. Яны вымушаныя прыстасоўвацца, хаця б вонкава. Зразумела, што на гэта траціцца шмат энергіі. Яны не могуць рабіць таго, што яны б хацелі рабіць. Мы тут не можам працаваць па сваіх прычынах, па фінансавага, недастатковага фінансавання і з-за таго, што мы... Бо ідэі ў нас ёсць і даволі шмат. І мы падаемся, але цяпер беларусы не на першым месцы. Яны ўжо з 22-го года ўжо мы існуем у іншай рэальнасці абсалютна. 22-й год ён стаў таксама пераломным у гісторыі чалавецтва. І беларусы адышлі на другі план, трэці, чацвёрты. Цяпер і мы не надта цікавыя. Таму... Але вы цікавыя беларусам. Зараз вы у нас у эфіры, і вы можаце сказаць нашай аўдыторыі, чым магчыма вас падтрымаць, што магчыма для вас зрабіць, каб вольныя купалаўцы жылі, развіваліся, на фестывалях выступалі, і сталі тым, чтобы вы сталі называць тэатр уже не тэатральным праектам.
Ведаеце што? Я яшчэ раз паўтаруся пра наша крэда жыццёвае купалаўскае. Мы ніколі не просім грошай для сябе ў людзей. Я ведаю, што ёсць катэгорыі беларусаў, которые больш патрабуюць. Мы просім аднаго: аплачвайце нашу працу, будьце ласкавыя і проста рабіце так, каб калі вы зможаце ўплываць на нейкія установы ці інстытуцыі, которые могуць нам дапамагчы, калі ласка, зрабіце гэта. Бо у нас будынка у нас няма насамрэч да сей пары. Мы цяпер так ужо мы з новым кіраўніком драматычнага тэатра ў Варшаве. Мы з ім размаўлялі, і ён нам усялякую падтрымку як бы дэклараваў. Яны будуць нам, я так разумею, ну, наколькі яны абяцалі, і даваць пад рэпетыцыі, так, бо гэта таксама грошы, арэнда. Пад рэпетыцыі нешта ці за нейкія мінімальныя кошты, ці увогуле без коштаў абыдземся. І яны досыць лаяльныя з намі, яны нам лічаць мінімальныя, бо у Варшаве гэта дорага, гэта дорага. Прыстойная пляцоўка гэта, ну, 1500–2000 еўра за дзень. У нас яна выходзіць танней. За, ну, я не буду... Ну, в залежнасці ад пляцоўкі. Маленькая танней, а каб сыграць буйны спектакль на 12... Ну, так, нават там пры тых лаяльных коштах, калі мы захочам вялікую сцэну, вялікую залю драматычнага арэндаваць на які-небудзь. Дарэчы, вельмі падобная заля да купалаўскага тэатра. Калі я ўвайшоў, вы не былі ў драматычным, відаць. Вось у гэтым кіне, у гэтая славутая Сталінка, там розныя некалькі тэатраў ёсць, і ось драматычны, вялікая сцэна, яна ў сярэдзіне, ну, вось прастора, наша купалаўская прастора такая. І яна і па памеры, і па атмасферы, вось сама заля глядзельная, і там нават, ну, і архітэктурныя падабенцы такія, хаця паўстала яна пазней за наш тэатр. Неяк так вось адгукаецца. Мы працуем на іншай пляцоўцы, на маленькай сцэне, бо драматычны мае некалькі, 4, здаецца, пляцоўкі. Мы працуем на сцэне, якая паўстала у былым кінотэатру, «Перадавік», «Шадовнік». Вось, ну і малая сцэна цяпер так і называецца, вось гэтая сцэна, «Шадовнік». Вось там мы працуем. Владзімір, а ваш зварот да аўдыторыі, тыя, хто любяць вас, тыя, хто хочуць вас падтрымаць, якім чынам гэта звычайнага беларусу, які вот зараз нас глядзіць? Ну, што тычыцца мяне непасрэдна, я шчаслівы чалавек, таму што ўсё жыццё займаюся любімай справай. Нават зараз, калі жыццё даволі радыкальна змянілася, ўсё ж такі атрымліваецца знаходзіць магчымасці працаваць як артыст, і як музыка, і вось з хлопцамі, з купалаўцамі і так далей. І я для сябе такую распрацаваў маленькую канцэпцыю. Беларусы, якія з'ехалі, шмат хто з іх творчыя асобы, шмат хто з іх людзі, якія прапануюць вынаходніцтва навуковае, бізнес-вынаходніцтва, людзі, якія могуць зрабіць альтэрнатыву таму, што зараз адбываецца ў Беларусі, літаральнае знішчэнне культуры роднай, знішчэнне беларускай культуры. Вот так это выглядае адсюль. І каб не марнаваць час, мы можам здесь якімсьці чынам падтрымліваць яе, калі хочацца пабудаваць такую мета-Беларусь, создаваць беларускі контент, беларускія спектаклі, беларускую музыку, беларускі кінематограф. Гэта Беларусь па-за межамі Беларусі. Гэта тое, што можа падтрымаць беларускую культуру, пакуль яна хварэе там, на радзіме. І потым, калі гэта ўсё змяняецца, і гэта зменіцца, потым, калі ўсё зменіцца, гэта можна так проста перанесці і паставіць туды, дзе яно павінна быць. І апошняе пытанне кароткае да вас дваіх. Ну, мы перад размовай гаварылі і казалі, што вы не маеце доўгатэрміновых планаў, у цяперашніх умовах гэта немагчыма. Тым не менш, мы размаўляем пры канцы 2024 году і 2025 год. Што вас чакае, пра што вы марыце, што вы зробіце ў 2025 годзе? Калі ласка, гаспадар Олег. У нас ёсць некалькі планаў. Я не ведаю, ці варта анансаваць, но
Але мы так прасоўваем заявкі на некалькі праектаў, адзін з которых мае быць проста бамбічны, бо ну, мы мусім там, пакуль у нас мы не набралі на яго яшчэ столькі, колькі трэба, бо там трэба ствараць драматургію яшчэ на падставе. Не скажу чаго, бо гэта вы адразу зразумееце. Хаця можа і сказаць ужо. Да уже кажи. Ну, давайте, я расскажу. Все мы ведаем, что кіберы узламалі базу даносаў калісьці. І вось прыйшла такая думка зрабіць п'есу на падставе гэтых даносаў. Зрабіць спектакль на падставе. І гэта мусіць быць не просто. Я уже перамаўляўся і з рэжысёрам, і з драматургам. То бок у меня есть люди, которые отбирают материал. Ну, есть человек, который там пильно выбирает, бо там такие массив данных, что ого-го. Есть домовленности папярэднія з усімі там далейшымі, з кім мы будем супрацоўнічаць. Так. І гэта, маім поглядам, гэта не мусіць быць сумна. Гэта мусіць быць такое вар'ете, бурлеск, гэта вось буф, гэта нейкія разнакаляровыя пер'е ў дупах, такое, гэта весела, як на разрыв, вось просто, каб гэта, бо мяне задзяўбло вось тое, што мы са сваім ПТСРам ужо не можам и несем, ой, мы белорусы, мы такие несчастные, смотрите, как мы ходили, ох, и приходят белорусы и так, ёвчель-мовчель, а тут хочется, каб зрабіць, каб гэта было про тое, але каб гэта было захапляльна, цікава, ярка, і на гэта Якую ролю сабе вы там? Якая роля ваша там будзе? Мы яшчэ напішам яе, гэта яшчэ не напісана. Бо мы займаемся таксама. Гэта адсеў нават у Максіма мы адбіралі са 100 апавяданняў 20, а тут трэба адабраць і звесці іх нейкім чынам у лінію драматургічную, і гэта ўсё трэба зрабіць. І вось тое, чым мы займаем. Мы даўно пра гэта думаем, але вось цяпер мы знайшлі хоць мінімальнае нейкае фінансаванне, которое можа нам хопіць на хаця б на тое, каб напісаць на рэпетыцыі, на прэм'еру «Карэспандэнты свабоды» абавязкова прыйдуць, мы будзем сачыць. Ваши планы, ваши надзеі на 2025? Ну, спадзяюся, што мы яшчэ паездзім, пагастралюем за Камеронам. Што тычыцца мяне асабіста, у 25-м годзе у лютым і сакавіку у гурта «Джейморс тур» по Европе, присвечен 25-годию. Так что все, кто живет в Европе, не буду перелічваць гарады, будзе асобна на наших сторонках. Приходите, калі ласка, будем вельмі рады і задаволены. Владимир Пугач, музыка, Олег Гарбус, актор. Дякую вялікі, што прыйшлі ў празскую студыю, дзень прэм'еры «За Камерона» ў Празе. З вами была я, Ганна Соуць. Калі ласка, заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.